Хвала Христу! Паважаныя YouTube-гледачы і радыёслухачы. Цёплае надвор'е сыходзіць, і восень зноў вяртаецца. А разам з ёю Кодэкс кананічнага права з ксяндзом-канонікам Дмітрыем Пухальскім, канцлерам Куры і Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Хвала Христу, ксяндз Дмітрый. Хвала навекі. Сапраўды, даўно мы не сустракаліся ў эфіры. Так атрымалася, што шмат было ў мяне нейкіх выездаў службовых, і трэба было быць у розных месцах, і таму не мог быць тут па пятніцах, але думаю, што і такі перапынак часамі таксама на карысць выходзіць. Вось, і нагадаю, так, трошкі, можа, што на працягу астатніх перадач мы размаўлялі аб іерархіі касцёла, аб іерархічнай структуры касцёла. Ужо казалі пра папу, пра кардыналаў, пра калегію біскупаў, хто ўваходзіць, хто ўваходзіць. І так патрошкі дашлі да ўзроўню біскупаў, і больш канкрэтна біскупа дэцызіяльнага. То есть таго біскупа, які кіруе дыяцэзіяй, кіруе адзінкай касцёла, ось якая даручана яму пану. Але перад тым, як перайсці далей да нашых разважанняў, хацелася б, можа, адказаць на пытанне, якое ўжо на працягу астатніх дзён тут, і мне людзі пішуць, звоняць, і таксама ксёндз-дырэктар сказаў, што тут таксама прасілі адказаць на гэтае пытанне ў эфіры, чаму набліжаецца ўрачыстасць усіх святых. Набліжаецца дзень задушны. Ну і мы ўжо не аднойчы казалі пра тэму адпустаў, якія звязаны з гэтымі днямі. Ну, але жыццё паказвае, што пра гэта трэба казаць пастаянна. Ну, бо чалавек мае такую ўласцівасць забывацца некаторыя рэчы часамі. І дзякуй Богу. Так, і дзякуй з аднаго боку дзякуй Богу, вось, але таксама некаторыя рэчы варта прыгадваць. Вось, таксама мы заўсёды святароў просім, каб ім нагадвалі ў парафіях, калі адпусты, што трэба зрабіць на гэта, каб атрымаць гэты адпуст, якія ўмовы адпусту, гэтак далей. Вось, ну, але хтосьці пачуе, хтосьці не пачуе, хтосьці там па-рознаму гэта ёсць. І тут трэба, напэўна, усе мы ведаем, што ёсць так званая актава урачыстасці ўсіх святых, да, то з 1 па 8, калі у многіх касцёлах, капліцах нейкім асаблівым чынам адбываецца малітва за нашых блізкіх памерлых. Ці гэта святы імшы вечаровыя, ці гэта ружанец, ці гэта нешпары, ці гэта вяночак да Божай міласэрнасці. Тут варыянтаў можа быць вельмі многа. Так, толькі трэба яшчэ таксама ведаць, што ў гэтыя дні касцёл дае асаблівую ласку. То есть у гэтыя дні таксама можна атрымаць адпуст за пэўныя дзеянні. Зараз я іх скажу яшчэ раз. І адметнай рысай гэтых адпустаў у гэтыя дні з'яўляецца тое, што іх ахвяраваць можна толькі за памерлых. Бо звычайна адпуст, як мы ведаем, можна ахвяраваць альбо за самога сябе, альбо за памерлую асобу. Адпуст, звязаны з урачыстасцю ўсіх святых, звязаны з днём задушным, можна ахвяраваць выключна за памерлых. За нейкую асобу, якая адышла ў вечнасць. Які гэта адпусты? Як я ўжо сказаў, тут і ёсць два адпусты, звязаныя з гэтымі ўрачыстасцямі. Першы адпуст – гэта з 1 па 8 лістапада. За пабожнае наведванне могілак і адначасовую малітву за памерлых можна атрымаць поўны адпуст. Кожны дзень. З 1 па 8 лістапада. Тут варта дадаць, што павінны захоўвацца ўсе іншыя умовы для атрымання адпуста. Так, мы ведаем, што, калі мы кажам пра адпусты, можа, добра, што вы нагадалі, першая галоўная умова кожнага адпусту – это то, што мы кажам быць свабоднымі ад прывязанасці да любого граху, нават лёгкага. Дагматыкі спрачаюцца, што это такое, я вам таксама не скажу до канца, бо адна справа, мы, канешне, пасля споведзі ў стане ласкі свячальна трэба быць, але вось адсутнасць прывязанасці да граху – гэта такая рэч цяжкая памерыць, вось, ну, але тым не менш. Да? У любым выпадку чалавек, напэўна, павінен узбуджаць у сабе такое жаданне. Да? То есть я ведаю, можа, што як мы сёння чыталі ў чытаннях, так, з паслання да рымлянаў, мы ведаем, што добрае, але не заўсёды яго робім, да? Але тым не менш, да? То есть вось гэтае быць у стане свячальнай ласкі, прыняць святую камунію, вось, і памаліцца ў інтэнцыях святога Айца. Гэта рэчы, якія заўсёды павінны быць, нават больш пра іх мы, скажам так, і не гаворым. Але вось у гэтых днях з 1 па 8, яшчэ раз паўтаруся, кожны дзень можна атрымаць адпуст пры выкананні гэтых усіх умоў, канешне, так, у стане ласкі і камунія, і малітва за святога Айца, вось, за пабожнае наведванне могілак, да, і за адначасовую малітву за памерлых.
Ці кожны дзень трэба прымаць камунію або дастаткова прыняць першага? Трэба. Кожны дзень. Так. У гэтай сітуацыі трэба прыняць, бо для кожнага адпусту патрэбна такая вось умова, да? Поэтому трэба прымаць. Понятно, што на могілках можа няма магчымасці, можа капліцы няма той мешаніцы лебруты, трэба нейкі касцёл пайсці, але на могілках таксама трэба быць, да? То есть трэба быць і тады адпаведным чынам, чытаючы малітву за памерлых, да, можна атрымаць адпуст. Кожны дзень, то есть 8 адпустаў можна атрымаць і ахвяраваць за 8 розных асобаў. Сапраўды ласка вельмі вялікая. Мне адзін раз задалі пытанне пра адпусты. Ці можна двойчы ахвяраваць поўны адпуст за адну і тую ж памерлую асобу? На працягу жыцця, напрыклад, у мінулым годзе ў гэтым. Ці гэта бессэнсоўна? Што вы адказалі? Я ім адказаў, што паколькі адпуст поўны, то гэта троху нелагічна, і як я разумею, то поўны адпуст ахвяруецца адзін раз за адну душу, напэўна. Так. Адказ вельмі добры. Адказ вельмі добры. Ну, а далей мы робім тое, што можам, а ўсё астатняе ў Божых руках. Поэтому, то есть, згодна з навучаннем касцёла, няма сэнсу другі раз за адну. Понятно, што не прападзе гэты адпуст, а можа, эсхатолагі нас вучаць, што не прападзе, каму трэба будзе Пан Бог эту ласку выкарыстаць, і так далей. Але тым не менш такого пункту гледжання. Але ёсць яшчэ адзін момант. Ёсць дзень 2 лістапада. Дзяды. Так званыя дзяды у касцёле называюць дзень задушны. Ой. Так. Добра. У літургіі касцёла гэта называецца дзень задушны. Першага урачыстасць усіх святых, 2 лістапада дзень задушны. То есть дзень, калі мы молімся за нашых блізкіх памерлых, і ў гэты дзень касцёл дае яшчэ адну ласку. То есть у гэты дзень адпуст таксама можна атрымаць пры наведванні касцёла альбо капліцы і малітвы за памерлых. То есть хто не можа, магчымасць можа быць на могілках, можа быць у касцёле, але тады гэты адпуст можа атрымаць толькі 2 лістапада. Таксама ахвяраваць толькі за памерлых можна. Але можа 2 лістапада атрымаць 2 адпусты атрымоўваецца. 2 лістапада можа атрымаць, але трэба быць на 2 святых імшах, прыняць 2 разы святую камунію. Так, але тым, што касцёл дазваляе нават святарам у гэты дзень цэлебраваць 3 святыя імшы. Дзень задушны 2 лістапада. Звычайна ж не больш за 2, наколькі я памятаю. Звычайна адну. Адну, дзве, калі ёсць там пэўныя прычыны, а трэці ўжо ў надзвычайных сітуацыях, там нядзелі ўрачыстасці, калі недахоп святароў і так далей. Але ў дзень задушны можа цэлебраваць 3 святыя імшы. Кожны святар можа это рабіць. Таму, і таксама вернік можа 2 разы камунію прымаць кожны дзень, калі другі раз удзельнічае ў святой імшы поўнасцю. То есть і касцёл дае нам такія адпусты на гэты дзень. Гэта трэба ведаць, трэба памятаць і карыстацца з гэтага. Сапраўды, бо нашымі малітвамі, нашымі адпустамі мы можам дапамагчы людзям, якія гэту нашым блізкім, ты, якія сапраўды гэтай духоўнай дапамогі патрабуюць. Ну так, і самі сабе ўжо не дапамогуць. Так, якія самі сабе ўжо дапамагчы не могуць. Гэта тое, што можа хацелася сказаць у адносін да адпустаў. І таксама можа трошкі нагадалі, так усвядоміць яшчэ нашым радыёслухачам, што урачыстасць у касцёле 1 лістапада это урачыстасць з усімі наступствамі, якія з гэтага выцякаюць. Трэба быць на святой імшы, так, устрымацца ад выканання абавязковай працы. Таксама сёлета это будзе пятніца, таксама няма устрымання ад спажывання мясных страваў, так? Усё ж датычыць урачыстасці. Трэба быць на святой імшы і так далей. 2 лістапада, як я сказаў, дзень задушны, дзень успаміну ўсіх памерлых вернікаў. Гэта свята, але не урачыстасць. Гэта нават не свята. Это просто дзень успаміну ўсіх памерлых вернікаў. То есть, па сутнасці, калі так ужо браць права трактаваць рыгарыстычна, на святой імшы быць не абавязкова. То есть, хто не будзе на святой імшы, граху не будзе 2 лістапада. Так, мы з пабожнасці касцёл захвочвае гэты адпусты, што я казаў, трэба прыняць святую камунію, ахвяраваць за памер, але хто не можа, там працуеце, што граху не будзе, калі 2 лістапада чалавек не быў на святой імшы. Першага трэба быць абавязкова, 1 або 31 вечарам таксама можна быць, хто 1 не можа. Ну і 3, понятно, што нядзеля трэба быць на святой імшы. Я думаю, што з гэтай тэмай ўсё ясна, і вяртаемся да нашых біскупаў. Так, але перш я нагадаю слухачам, калі вы хочаце яшчэ больш паглыбіцца ў адпусты, то глядзіце ў нашым архіве на Ютубе выпуск з мінулага года. Там ксёндз Дмітрый Зайцом Александром Уласам цудоўна пра ўсё тлумачыць. Некалькі перадач было. А мы вяртаемся да біскупаў.
Ось закончылі мы наше разважанне на абавязку візітацыі біскупскай, да, то есть казалі аб тым, што біскуп павінен мае абавязак штогадова здзяйсняць поўную або частковую візітацыю сваёй дыяцэзіі так, каб па меншай меры за 5 гадоў ён здзейсніў поўную яе візітацыю. Асабіста, або калі перад ім узнікае законная перашкода праз біскупа-каад'ютара або дапаможнага біскупа, або праз генеральнага або біскупскага вікаря, або праз іншага прэзбітара. Да, то есть это нормальная ситуация в костеле, да, когда у парафии приезжает бискуп, ось, не так просто, только приезжает с конкретной метой, с метой визитации. Так и звычайно, это, конечно, есть целая процедура з этим звязаная, можа, уже пачаў казаць мінулым разам, уже не памятаю, давно гэта было. Да, то есть, понятно, что право говорит, что біскуп мае абавязак визитации, только нормальным чынам визитация выглядае так, что, скажем так, розныя аддзелы курыі, или, можно так сказать, проверяют по всех параметрах парафію. Да? То есть приезжай канцлер, глядзець кнігі парафіяльныя, так, павінен прыехаць таксама эканом, паглядзець фінансавыя дакументы, катэхетычныя візітацыі таксама, да, ёсць катэхетычныя візітатары ў нашай дыяцэзіі таксама, якія павінны паглядзець, як праходзіць катэхеза, ці ёсць неабходнае абсталяванне, ці ёсць падручнікі, колькі дзяцей, хто выкладае, ці ёсць іх кананічная місія. Усё гэта. Раней казалі ў минулой перадачы, для людзей свята, для пробышча троху такі перыяд напружаны. Ну, понятно, так, что поэтому раз на 5 гадоў хопіць, пробышча такого перажыць, бо часцей не трэба. Ой, бо не кожны пробышч можа это. Не, сапраўды тут не гаворка ідзе аб тым, каб там праверыць, пакараць, вось, толькі гаворка ідзе аб тым, каб сапраўды ўбачыць тыя праблемы, можа, цяжкасці, і заўсёды падчас візітацыі, можа, не то, што падчас іншага нейкага візіту біскупа, только менавіта падчас кананічнай пастырскай візітацыі ёсць заўсёды спатканні біскупа з малітоўнымі рухамі, з групамі, з парафіянамі. Да, то есть для гэта спецыяльна вызначаецца час, павінен вызначацца час, скажу так. Да? Калі, бо гэта вось, біскуп прыязджае звычайна нават, ну, бывае на некалькі дзён, калі это далёкія парафіі, можна некалькі дзён прыехаць, спаткаецца з тымі, паглядзець, як жывець, можа, з уладамі часта спаткаюцца таксама з мясцовымі. Да? То есть хочаце ўбачыць жыццё касцёла у канкрэтнай сітуацыі, жыццё касцёла канкрэтнай парафіі, ну, конечно, і цяжкасці, якія ёсць, так, паразмаўляць з святаром, можа, калі некалькі святароў з пробышчам, з вікарыямі, з сёстрамі, з арганістамі, з акрыстыянамі, усіх, хто ёсць у парафіі, да, каб паглядзець, што можна зрабіць, так, для таго, каб сапраўды палепшыць душпастырства. Вось гэта задача асноўная, да, не то, што праверыць. Не, конечно, але ў тым ліку. У тым ліку, конечно. І 397 канон гаворыць, што звычайнай біскупскай візітацыі падлягаюць асобы, каталіцкія установы, святыя рэчы, месцы, якія знаходзяцца ўнутры дыяцэзіі і парафіі. Святыя рэчы гэта? Ну, таксама, напрыклад, гэта нейкія рэліквіі? Ну, калі ёсць рэліквіі, то есть усё таксама у такім спецыяльным дакуменце інвентарныя кнігі ёсць таксама, так, абразы, якія ёсць, да. Ну, усё, што ёсць, да. Таксама, калі ёсць школы каталіцкія на тэрыторыі парафіі, у нас такога няма, вось, ну, але калі яны ёсць, напрыклад, у Польшчы біскуп заўсёды падчас візітацыі ідзе ў школу. Ідзе ў школу, паглядзець, як там працуюць святары, сёстры, колькі дзетак ёсць, і гэтак далей. То есть усё, што датычыць жыцця касцёла, усё біскуп візітуе з адным выключэннем. Ёсць другі параграф гаворыць аб тым, што здзяйсняць візітацыю членаў манаскіх інстытутаў папскага права іх дамы біскуп можа толькі ў выпадках яўна акрэсленых у праве. Да, то есть, калі ёсць на тэрыторыі дыяцэзіі манаскія дамы, якіх манаскіх інстытутаў папскага права. Інстытут папскага права гэта... Ну, у нас большасць папская, скажем так. То, якія маюць зацверджэнне апостальскай пасады, ну, стандартныя, скажем, законі, кармеліты, капуцыны. У нас такіх, хіба, потому што дэцызіяльнага права у нас няма нікога, вось, усе папскага. Вось, так вось, іх дамы кананічна заснаваныя. Біскуп можа візітаваць толькі ў выпадках акрэсленых іх уласным правам. Ну, аўтаномія выконваецца манаскіх законаў. Аўтаномія манаскіх законаў выконвае. Понятно, што, ну, то есть фармальна біскуп можа быць у касцёле, так это выглядае, у касцёле, у школе, там, дзесьці яшчэ на могілках схадзіць і гэтак далей. Звычайна таксама хворых людзей адведваюць на парафіях, такі звычай ёсць. Але калі парафію слугуюць монахі, на пароге пробаш можа сказаць эксцэленцыя, далей нельга. Нават калі гэта
гэта дыяцэзіяльная парафія, дзе проста служаць законнікі. Калі ёсць манаскі дом законна рэгаваны. Калі як монахі, яно? што кляштар. Ну, груба кажучы, Кляштар, Не так. заўсёды это слово можна ўжываць, але мовай кананічнага права манаскі дом рэгаваны згодна з прадпісаннем права. То есть так ён называе. Да? Далей. Але гэта яшчэ не ўсё, якія яшчэ абавязкі біскупа ёсць. Бо мы ўжо казалі ў мінулых перадачах, можа нагадаю, што ёсць у біскупа абавязак і рэзідэнцыі, да, казалі, калі можа быць, калі не можа, сколькі дзён біскуп можа адсутнічаць, абавязак малітвы за народ. Таксама ўсе гэтыя абавязкі звязаны з душпастарствам, з навучаннем, так, з прапаведаваннем, гэтаму ўсё казалі. Вось, але таксама яшчэ ёсць права, якое гаворыць аб тым, што дыцэзіяльны біскуп мае абавязак адзін раз у 5 гадоў прадстаўляць вярхоўнаму пантыфіку справаздачу аб стане даручанай яму дыяцэзіі паводле нормы і часу установленых апостольскай сталіцай. То есть то, што называюць у нас візіт ад лімена апостолёрум, да, апостольскіх варот. То есть один раз, у нармальнай сітуацыі ў 5 гадоў права кажуць пра 5 гадоў, бывае гэта па-рознаму. Часей за ўсё бывае трошкі радзей, чым нас у 7, у 8, вось так вот адбываецца. Па розных прычынах. Тут можа быць змены і ў апостольскай сталіцы, папа можа мяняцца. Напрыклад, астатняе наша візіт ад лімена нашых біскупаў таксама перасунулася на год у сувязі з тым, што быў аб'яўлены папам год міласэрнасці. І падчас году міласэрнасці не было ніякіх візітаў ад лімена, таму што ў Рым прыбывалі пілігрымы у сувязі з гэтым годам міласэрнасці. Ну і так у касцеле ўнутры жартавалі, што ўсё ж такі папа аб'явіў год міласэрнасці, ўжо ж якія справаздачы год міласэрнасці, ўжо ладно, год даруе. Поэтому вось, але такі візіт адбываецца заўсёды. Вось, і тут таксама ёсць цэлая працэдура, цэлая, скажем, я меў шчасце ці нешчасце, не ведаю, рыхтаваць всю дакументацыю на адлімена, які у нас быў 2 гады назад. Да каго едзе? Вы ў Рым ці яны да нас? Не, біскупы едуць у Рым. Ясно. Едуць у Рым. Поэтому візит называется адлімена апостолёрум, да, то есть візит біскупаў да апостольскіх парогаў. Вось там біскупы там сустракаюцца амаль у кожнай кангрэгацыі, ёсць спатканне з імі, там такая справаздача, кожны біскуп свою джалку робіць, там расказвае, там ўсё вельмі там дакладна распісана, але таксама дыяцэзія павінна зрабіць такую справаздачу. Вось я рабіў, это 2014, 15 мусіць быў, калі наша адлімена была, забыўся, пару гадоў таму назад. Так вы рабілі? Вось, это поўны такі, каля 100 сторонак выйшаў такі. Кавалак працы добры такі. Кавалак працы выйшаў. Конечно, прасіў, каб там дапамагалі некаторыя людзі, вось, але чуваць над гэтым трэба было, каб такі, адзін дакумент выйшаў, які сапраўды трэба было яго прадставіць у кангрэгацыі адпаведныя. Там некалькі экземпляраў трэба было выслаць, вось я ўжо дакладна цяпер не памятаю, вось, але кавалак працы добры. І штогоднікі папскія фарміруюцца на падставе вось гэтай інфармацыі? Штогоднікі не. Штогоднікі яшчэ ёсць такія так званыя ануарыі, фармуюцца на падставе таксама статыстычных дадзеных, якія таксама курыя перасылае кожны год апостольскую сталіцу універсаліс экклезіі аннус цэнсус. То есть это дадзеныя, якія датычаць там усяго і духавенства, і сакраментаў, і парафій. То есть таксама на, по-моему, на 13 сторонах такі, а цяпер ўжо ўсё. Раз на 5 гадоў можна лічыць, калі так груба параўнаць з тым, што зараз у нашай краіне праходзіць такім вялікім перапісам. Штосьці падобнае. Там просто трошкі іншыя іншае пытанне. Тут датычыць вось у гэтым візіце ад лімена, там датычыць усяго. І мас-медыя, і душпастарства ў розных асяроддзях, і датычыць школ, і датычыць пытанні там і Карытас, як працуе, напрыклад, і выдаўніцкая дзейнасць. Усё. Там вельмі многа тых самых усё. А ануары гэта проста статыстыка? Статыстыка. Гэта звычайная статыстыка, якая падаецца кожны год. І таксама ёсць пэўная працэдура. Вось зараз у святарам скора ўжо як прыйдзе просьба, то трэба будзе рассылаць пасля святароў. Гэта ўсё збіраць інфармацыю, што вельмі нялёгка. Вось, бо яшчэ нехта нешта забудзець, нехта там хацеў перадаць, не перадаў, згубіў, гэтак далей. Вось, але это праца, таксама моя праца, і гэтым мы
адзін з абавязкаў, які трэба выконваць. Да? Далей, але ёсць такое ось другі параграф этого канона, які гаворыць, што калі год устаноўлены для прадстаўлення справаздачы поўнасцю або часткова прыйшоўся на першыя 2 гады ад пачатку кіравання дыяцэзіі, то біскуп у гэты раз можа ўстрымацца ад складання і прадстаўлення справаздачы. Да, то есть, может быть так, да. Бо, звычайна, на візіт ад Лімена едуць прадстаўнікі біскупскай канферэнцыі, ўсе разам, біскупы адной краіны. Ось. Так зручней просто. Так, конечно, тады сустрэча з пантыфікам разам адбываецца, да, ўсё ж таки, понятно, мы адзін касцёл, беларускі касцёл, калі кожны біскуп асобна будзе ездзіць, можна, конечно, але намного лепш, калі група біскупаў, да, яны там моляцца разам у розных базіліках рымскіх. Ўсё ж таки, ў конгрэгацыю, калі едзеце, кожны біскуп, які сказал, свою дзялку прадстаўляе, там адзін за літургію расказвае, другі там пра мас-медыя, трэці пра карытас. Вось такая справаздача адбываецца. Але калі ёсць сапраўды тэрмін гэтага ад Лімена выпадае на першыя поўнасцю часткова перш до 2 гадоў, то біскуп можа ўстрымацца. Натуральна, яшчэ можа ўсяго ў дыцэзію пазнаць таксама справа не аднаго дня. Далей. Наступны канон, так, можа, я ўжо пра гэта сказаў, але зачытаю, што там яшчэ ёсць. Дэцызіяльны біскуп у той год, калі павінен прадставіць справаздачу вярхоўнаму пантыфіку, павінен, хіба што апостальскі пасад пастановіць інакш, адправіцца ў Рым, каб аддаць пашану магілам святых апостолаў Петра і Паўла і з'явіцца асабіста перад рымскім пантыфікам. Так права гаворыць. Біскуп павінен выканаць гэты абавязак асабіста, хіба што да гэтага будуць законныя перашкоды. У гэтым выпадку ён павінен зрабіць праз каад'ютара, калі ён існуе, або праз дапаможнага біскупа, або праз прыдатнага святара са свайго прэсбітэрыя, які пражывае ў яго дыяцэзіі. У нашай гісторыі такога няма. Все-таки біскупы асабіста гэта выконваюць. Апостальскі вікарый можа выканаць абавязак праз прадстаўніка, які нават пражывае ў Рыме, апостальскі прэфект не абавязаны гэтага выконваць. Мы казалі, што ёсць такія структуры, не толькі дыяцэзіі, ёсць апостальскія прэфектуры, апостальскія вікарыяты, яшчэ адміністратуры. Так вікарыі, прэфекты, то есть права дае ім такую магчымасць, бо звычайна гэта, мы ўжо казалі, такія структурныя адзінкі касцёла, якія знаходзяцца на місійных тэрыторыях альбо толькі развіваюцца, поэтому там пакуль не да справаздачы. Тым больш яны як бы непасрэдна кіруюцца апостальскай сталіцы. Я так сам пра гэта падумаў. Так, бо все-таки вікарыі і прэфекты яны маюць так званую дэлегаваную ўладу па сутнасці, то есть не ўласную, як дэцызіяльныя біскупы, поэтому тут ёсць свае такія рэчы. І далей жыццё ідзе. І канон 401 гаворыць аб тым, што дэцызіяльнаму біскупу, якому споўнілася 75 гадоў, дэцызіяльны біскуп, якому споўнілася 75 гадоў, павінен падаць прашэнне аб адстаўцы з пасаду вярхоўнаму пантыфіку, які, разгледзеўшы ўсе абставіны, прыме сваё рашэнне. Менавіта павінен. Так. 75 гадоў спаўняецца, на біскуп, дэцызіяльны біскуп павінен падаць папе прашэнне аб адстаўцы. І папа, як тут напісана, разгледзеўшы ўсе абставіны, прыме сваё рашэнне. Або подписывае адразу, або там скажа, яшчэ працягнець, там залежыць, тут сітуацыя залежыць. Але часцей, напэўна, падпісвае. Так, розныя сітуацыі бываюць. Мы успомнім святой памяці кардынала, які быў дэцызіяльным біскупам вельмі доўга, больш таго, ён стаў біскупам, маючы 77 гадоў, а ў 75 павінен у адстаўку пайсці. Гэта была унікальная сітуацыя. Унікальная сітуацыя для касцёла, але была. У касцёле розныя рэчы здараюцца. Таму, поэтому папа прымае сваё рашэнне, конечно, заўсёды прымаецца рашэнне індывідуальна. Але ёсць другі параграф. Настойліва прапаноўваецца дэцызіяльнаму біскупу, які з-за хваробы або па нейкай іншай паважнай прычыне не можа належным чынам выконваць свае абавязкі, падаць прашэнне аб адстаўцы. Так? То есть тут ужо не гаворка. Але не абавязана. Не, настойліва прапаноўваецца. Гэта вельмі карэктная і абстрактная фармуліроўка. Карэктная, абстрактная, так. Раней, цяпер, як мы пішам, можа зайти на сайт Ватикан-2, там кожен дзень ёсць ренунцыі і номіны, то есть адстаўкі, прызначэнні, якія папа прыняў альбо якія зрабіў. І раней яшчэ некалькі года 2-3 назад пісалі паводле якога канону папа прыняў адстаўку такого-то біскупа. Калі это быў канон 401.1, то ўсе разумелі, понятно, 75 гадоў чалавеку па ўзросту пайшоў. Але калі 401.2,
хвароба або іншая прычына. І тут ужо вельмі часта быў такі повод для спекуляцыі, чаго Так. пайшло, што сталася. Вось таму цяпер-то не пішацца. Просто папа прыняў адстаўку. Да? По якому канону? Там у дакументы, дзе трэба запісана, канешне, вось, але агульна падаецца, што папа прыняў прашэнне аб адстаўцы. З пункту гледжання канечнага права, калі нейкі біскуп захварэў банальна і з нейкіх прычын не хоча пісаць аб адстаўцы, ён, в прынцыпе, можа гэтага і не рабіць. Можа не рабіць. Яго прымусіць. Ну, понятно, што папа можа яго яго могуць сняць. папрасіць, гэта іншае пытанне. Папрасіць, яго папа можа яго сам папа можа адправіць у адстаўку. Конечно, Папа такую конечно. ладу мае. Ну, але звычайна ўсё ж такі просіцца, Там будзе... які ўсюды, які пішы па свайму па собственному Ну, ясна. Будзем лічыць, гэта настойліва рэкамендуецца, амаль павінен. Ну, амаль. Ну, то залежыць, якая хвароба. Ну, Так ясная само, справа. Калі насмарк, то... Так, розныя хваробы бываюць, альбо таксама іншыя прычыны. Тут это ўсё паняцце настолькі шырокае, што можа быць вельмі-вельмі па-рознаму. Ну так, вельмі цікава. Вось, але такое ёсць. Але што цікава, 402 параграф. Біскуп, якога прашэнне аб адстаўцы было прынята, захоўвае тытул ганаровага біскупа сваёй дыяцэзіі, то, што мы казалі, эмерітус. Так? А таксама, калі захоча, можа захаваць месца жыхарства ў гэтай дыяцэзіі, хіба што ў пэўных выпадках за спецыяльных акалічнасцяў апостальскі пасад пастановіць інакш. Да? То есть, калі біскуп напісаў прашэнне аб адстаўцы, яно было прынята, неважна, ці 401.1, ці 401.2, неважна па якой прычыне, але вось гэта прашэнне аб адстаўцы, яно было прынята. Да? І тады біскуп прыслухоўвае тытул эмерітус, ганаровы. Бо калі ёсць іншыя прычыны, напрыклад, то яшчэ не пісаў, напрыклад, папа сняў біскупа. Тады ўжо не прыслухоўвае тытул эмерітус. Вось. Ясна. Цікавую выснову можна зрабіць з гэтага, што фактычна папа просто так не здымае. Не, поэтому это вельмі рэдкія выпадкі, калі папа просто так здымае. Нават калі штосьці там паважнае, просіцца ўсё-такі біскуп таксама чалавек разумее, калі напісаў па собственному желанию. І калі папа здымае, і калі ёсць, што называецца, пазбаўленне тытулу эмерытуса, сведчыць хутчэй за ўсё аб тым, што там штосьці не так. Ну так, поэтому кажу, это вельмі рэдка. Бывае, я у гісторыі памятаю адну такую сітуацыю, якую чытаў. Вось, ну, это вельмі непрыемныя справы, канешне, былі, вось, ну, але таксама можа быць зняць пазбаўленне пасады як пакаранне. Таксама нічого добрага тут няма. Калі за пакаранне ці здымаюць, понятно, што тытул эмерытус таксама не будзе. І біскуп эмерытус, ён мае права ўжо быць пахаваны ў сваёй колішняй катедры. Так. То есть біскуп, вось, поэтому вось этой справы. То есть, і бачу, што біскуп заставляе з сабой права, так? Калі захоча, можа захаваць месца жыхарства гэтай дыяцэзіі. Калі захоча. То есть чалавек, скажем, такой светскай мовай перайшоў на пенсію, дзе хачу, там жыву. Вось, ну, хіба што там хоча пераехаць, але калі хоча, можа заставацца ў сваёй дыяцэзіі, хіба што апостальскі пасад пастановіць інакш. А калі хоча пераехаць, ці трэба згода? Не, нічого не трэба. Ясна. Папа прыняў адстаўку, па сутнасці, ну, чалавек. Вось. Але канферэнцыя біскупу павінна паклапаціцца аб тым, каб біскуп, які выйшаў у адстаўку, меў годнае ўтрыманне, да? Маючы на ўвазе, што ў першую чаргу гэты абавязак ускладваецца на дыяцэзію, якую ён служыў. Понятно, што каб таксама не кінуць. Бо адна справа дзяржаўныя сацыяльныя гарантыі, там калі ёсць, калі няма, там па-рознаму это бывае з пенсіямі, то, што мы называем. Хіба што сацыяльная, колькі там 216 рублёў? Не, 112. А, 112 нават. Зараз там аднаму святару рабіў, то есть вельмі маленькія тыя пенсіі сацыяльныя. Не, калі чалавек быў працаўладкаваны, штосьці там было, ну то... Але па-рознаму, не толькі ж Беларусь, тут краін у свеце вельмі многа, дзесьці наогул няма ніякага сацыяльнага забеспячэння святароў, поэтому ўжо канферэнцыя павінна паклапаціцца, бо што ў дыяцэзіі ўжо чалавек, які служыў для яе добра, каб некалькі... І найхутчэй з гэтых жа прычын біскуп і застаецца ў сваёй дыяцэзіі, таму што цяжка уявіць такую сітуацыю, калі біскуп сядзіць эмерыт дзесьці там на пляжы, яго якая-небудзь паўночная дыяцэзія забяспечвае, вельмі складана такое уявіць. Ну, ясна, понятно, што это не будзе. Ну, але самі не ведаю, у біскупа можа быць свой нейкі сямейны дом ад бацькоў застаўшыся дзесьці. Ну, можа быць такое, это ж няма праблемы абсалютна. Ну, так. Не абавязкова, што ён павінен сядзець у тым горадзе, ці можа чалавек на вёсцы хоча паехаць, мае там домік нейкі там ад бацькоў, ці нават купіў сабе які домік, дачу, штосьці. Чалавек мае права, ну, ўсё адслужыў сваё, да? Вось. Гэта што датычыць біскупу дыцэзіяльных. Так. Вось.
Але далей пераходзім да наступных катэгорый біскупаў. Біскупы-коад'ютары, біскупы дапаможныя. То есть это чарговая група біскупаў. І, як мы ўжо казалі, калі заахвочваюць да гэтага пастырскія патрэбы дыяцэзіі, на просьбу дыцэзіяльнага біскупа можа быць прызначаны адзін або некалькі дапаможных біскупаў. Это ситуация. Мы у наших дыяцезиях ведаем, да? У нашей дыяцезии Минско-Могилевской есть 2 дапаможных біскупа, Гродзенская, Пінская по одному, у Витебской дыяцезии нема дапаможного біскупа. Да? Але дапаможны біскуп не мае права наступства. Толькі коад'ютар. Так, зараз дойдем, так? Але наогул генеральная ситуация, что у нормальная ситуация, дапаможны біскуп не мае права наступства. Як функцыянуе кафедра біскупская, калі, напрыклад, біскуп памірае, дыцэзіяльная, альбо штосьці іншае з ім здараецца, так, што не можа выконваць абавязкі, пра гэта яшчэ будзем казаць. Да, поэтому, але пакуль наогул дапаможны біскуп права наступства не мае. Другі параграф. Але ў больш паважных абставінах, у тым ліку і асабістага характару, дыяцэзіяльнаму біскупу можа быць дадзены дапаможны біскуп надзелены асаблівымі паўнамоцтвамі. Гэта ўжо апостальскі пасад рашае, які это могуць быць. То есть бачым, што канон гаворыць вельмі так шырока. Можа быць дадзены, то есть такая магчымасць ёсць. Дапаможны біскуп са спецыяльнымі паўнамоцтвамі. Гэта не наступства паўнамоцтва, можа быць нейкія іншыя. І трэці, святы пасад, калі яму гэта здаецца дарэчным, можа з моцы сваёй пасады устанавіць біскупа-коад'ютара, надзельнага спецыяльнымі паўнамоцтвамі, і біскуп-коад'ютар карыстаецца правам наступства. Значит, калі прызначаецца біскуп-коад'ютар, да, то ён ужо мае права наступства. Да, то есть, калі толькі кафедра, што значыць права наступства? Калі толькі кафедра становіцца вакантнай, біскуп памірае, альбо уходзіць у адстаўку, адстаўка прынятая, так? Адразу, то есть святы пасад ужо не павінен нічога новага прыдумваць, не павінен шукаць новага кандыдата, ужо ёсць заўтрашняга дня, то есть, напрыклад, у нядзелю, 20 гадзін вечара, да? Біскуп дыцэзіяльны пераходзіць у адстаўку, і з 20:01 у дыцэзіі ёсць ужо новы біскуп. Ну, ясно. Гэта права наступства. Да? Не важно, што з ім стараецца, альбо, калі, напрыклад, памірае біскуп раптоўна ці штось. І папа ж тады дакументы новыя не падпісвае. Не, там ёсць. Усё адно падпісвае, так? Працэдура ёсць, там, але трошкі інакш выглядае. Ясна, але акт улады ажыццяўляецца адразу ж. Ужо ёсць, да. То есть нема такой сітуацыі, што кафедра будзе вакантна. Так. Яшчэ пры Яне Паўле II гэта інстытут біскуп-коад'ютараў быў пры Бенедыкце трошкі менш, а цяпер пры папе Францішку зноў пачаў гэты інстытут дзейнічаць трошкі. Так, да, то есть многія якія дыяцэзіях, мой таксама прафесор літургіі вучыў Варшаўскай семінарыі, таксама стаў дапаможным біскупам, пасля коад'ютарам, цяпер ужо мітрапаліт Вармінскі, да, то есть, да, круто. Вось адразу як арцыбіскуп, той, які быў раней, перайшоў на пенсію. Вось поэтому такія часамі саму дыцэзі Варшаўска-Празскай цяпер новы біскуп, ён таксама быў раней коад'ютарам. Вось біскуп-коад'ютар уступае ў валоданне сваёй пасады пасля таго, як прадставіць апостальскі ліст аб сваёй намінацыі асабістага праз пасрэдніка дыцэзіяльнаму біскупу і калегі-кансультанту ў прысутнасці канцлера курыі, які павінен скласці аб гэтым акт. То, што мы казалі раней пра біскупа, можа, памятаеце, да? Понятно, што сёння усе ведаюць, як толькі біскуп прызначаюць, ёсць інтэрнэт, ёсць тэлебачанне, кожны ведае, хто гэта, але тым не менш такі акт павінен заўсёды канцлер скласці. Ну так, калі будзе атамная вайна, не дай Бог. Не дай Божа, вось. Понятно, што раней это ўсё, скажем, фонты, то есть крыніца гэтых канонаў, оно было вельмі даўно, гэта было, як была працэдура, хто ведаў, прыходзіць нейкі чалавек, кажа, што ён біскуп, а хто цябе прызначыў? Папа, а дзе той папа, як да яго даехаць, як інфармацыя прыйшла, да? Заўсёды апостальскі ліст быў, прыходзіць біскуп, дыцэзіяльны біскуп, калегі кансультантаў, і канцлер павінен скласці адпаведны акт, усе падпісваюць, і ўсё, цяпер ужо маем біскупа, кананічна ўвайшоў. У прысутнасці, каб ніхто не казаў, што гэтага не было. Гэтага не было, так. Дапаможны біскуп, так, уступае валоданне пасадай пасля таго, як ён прадставіць дыцэзіяльнаму біскупу апостальскі ліст сваёй намінацыі ў прысутнасці канцлера, які павінен скласці аб гэтым акт. То ж без калегі-кансультантаў.
як там была калегія кансультантаў для каад'ютара, а тут просто дэцызіяльны біскуп і канцлер. Няма такіх наступстваў там, што сур'ёзных. Так, ну, але ў любым выпадку, да, то есть біскуп прадставіць, ну, і без канцлера нічога не адбудзецца ў дыяцэзе таксама. Вось. І калі перад дэцызіяльным біскупам паўстае перадольная перашкода, дастаткова, каб біскуп-каад'ютар і дапаможны біскуп прадставілі апостальскі ліст аб сваім прызначэнні калегіі кансультантаў у прысутнасці канцлера. Калі б здарылася чыста... Калі сядзіць дэцызіяльны біскуп у якой-небудзь камуністычнай краіне, ці што, якая можа быць непераадольная перашкода, каб ён там не прысутнічаў? А звычайная хвароба. Такая цяжкая, што ён ужо... Можа быць такая цяжкая хвароба, што не можа прыйсці, то мы цяпер нам маладым добра разважаць пра гэта, што як так можа быць? Можа. Ну, ясна, ці калі, не дай Бог, зняволены, напрыклад. Зняволены, не дай Бог, ці штосьці іншае з ім, то есть просто не можа. І, напэўна, там, понятно, што апостальскі пасад, калі так ужо завіваць думку, напрыклад, пра зняволенне, да? Понятно, што біскуп ёсць, но і было б, можа, не зусім дыпламатычна чалавека там зняволілі, адразу ўсё спісаць яго, да? Даць кагосьці іншага. Понятно, што ён ёсць біскуп, ну, толькі, напрыклад, прызначаны дапаможны біскуп. Понятно, што ён прыходзіць тады, ну, калегія кансультантаў збіраецца, канцлер складае акт, ну, і вядома, што ёсць біскуп. Хоць дапаможа, там, ці каад'ютар, уж каго апостальскі пасад прызначыць. Вось, ну, это такія механізмы, да, пра які, можа, ён такія, скажу, рэдка выкарыстоўваюцца ў касцёле. Понятно, што кожны дзень біскупаў не прызначаюць. Кожны дзень там біскупаў не зняволіваюць, тым больш. Знаеце, ганенні на хрысціян апошнім часам узмацняюцца. Узмацняюцца. Але ўсё ж такі у нас, дзякуй Богу, в нашай краіне такога не будзе. В нашай краіне так. Я ў сваім часе адзін такі акт спісаў, калі біскуп Александр Яшэўскі прызначаны. Біскуп, я такі акт спісаў, ўсё. А больш, то есть, за 6 гадоў адзін раз здаралася. Ну, так вот. Да? Далей. Біскуп-каад'ютар і дапаможны біскуп маюць правы абавязкі, якімі іх надзяляць права, пра іх будзем казаць, але таксама можа быць удакладняцца ў лісце прызначэння. Да? То есть часамі апостальскі пасад у гэтым сваім апостальскім лісце, у булле, у гэтай, пішаць некаторыя, ну, можа, паўнамоцтвы спецыяльныя, можа, заданні, каментарыі, да, то есть, або чым ты, напрыклад, дапаможны біскуп чым будзе займацца. Нават не са спецыяльнымі заданнямі, пра якія мы казалі, тут можа быць штосьці трэцяе. Да, апостальскі пасад тут глядзіць, часцей за ўсё гэтага няма, да, то есть часцей за ўсё ў нармальнай сітуацыі, звычайны, так глупа, можа, стандартны апостальскі ліст, ну, ён такі ёсць, да, то есть венераблі фратри ностри, то есть дастойнаму брату такому-то, прызначаюць там тытулярную кафедру якой-небудзь, ну, і напісана, што там біскупскае пасвячэнне можа прымаць ад любога біскупа лацінскага абрада, які павінен дабраць сабе яшчэ 2, і ўсё. Па сутнасці. Часамі можа быць у апостальскім лісце, калі справа, напрыклад, звязана зноў-такі з краінай, дзе няма свабоды хрысціянства, там можа быць напісана, што для прыняцця пасвячэння дастаткова аднаго біскупа. Папа мае такое права? Конечно. Не, бо з пункту гледжання сакраментальнага для пасвячэння ў біскупу дастаткова аднаго біскупа. Аднаго? Конечно. Я думаю, што 3 трэба, не? Не. Бо кожны біскуп мае сакраментальную ўладу. Сакраментальную. Так. Мы не кажам пра ўладу кіравання. Сакраментальную ўладу мае права ўдзеліць сакраменту пасвячэння біскупу. Касцёл гаворыць, каб это было 3. Гэта, напэўна, з нейкіх прычын гістарычных, калі ішлі спекуляцыі на тое, сапраўдны, несапраўдны біскуп. Так. Ось, але тым не менш, але чыста сакраментальна адзін можа ўдзеліць. То есть няма праблема, каб адзін ўдзеліў. Але аб гэтым тады павінна быць альбо дыспенса дадзена, альбо ў апостальскім лісце можа быць напісана, што можаш прыняць там сакрамент пасвячэння ад любога біскупа лацінскага абрада, таксама дазваляецца прыняць. Ну, штосьці такое можа тэарэтычна можа быць напісана, да? Вось. Што кім з'яўляецца ў дыяцэзе біскупа і дапаможны каад'ютар, таксама важная рэч. Чаму? Мы ўжо казалі некалі, варта ўсвядоміць сабе, што адна справа чалавек з'яўляецца біскупам. Не знаю, дапаможным, дэцызіяльным, каад'ютарам, усё роўна, ганаровым. Чалавек з'яўляецца біскупам, мае ўладу сакраментальную, як біскуп. Да, то есть можам удзеліць сакрамент пасвячэння, гэта біскуп, незалежна, ці ён дэцызіяльны, ці ён дапаможа, ці ён каад'ютар, ён біскуп. Улада пасвячэння яму гэта дазваляе. Да? Ён таксама удзеляе сакрамент канфірмацыі без всякіх там дазволаў, да, як біскуп. Мае поўную пасвячэнне як біскуп. Але плюс да гэтага мы казалі, у біскупа ёсць улада кіравання.
Да? То есть, калі біскуп дэцызіяльны, да, то есть мы казалі, што яго поўная ўлада, а якая ўлада ў біскупа дапаможна ці коад'ютара? Ну, улады кіравання рэальна іх няма ў гэтых тытулярных дыяцэзіях, іх няма насамрэч. Про тытулярна мы не кажам дыцэз, да, дыцэз тытулярна ёсць, але біскупы там можа ніколі ў жыцці не былі. Ну, конечно, в тым-то і сутнасць тытулярных дыяцэзій. Але калі, напрыклад, біскуп прызначаны дапаможным мінска-магілёўскай архідыяцэзіі ці пінскай ці гродзенскай, якую ўладу он у гэтай дыяцэзіі мае? Добрае пытанне. Ці мае хоць якую? Калі хіба што і дыяцэзіяльны біскуп дасць яму яе. І вось наступны каму пра гэта гаворыць, да, што біскуп-коад'ютар, таксама як дапаможны біскуп, павінен быць спецыяльнымі паўнамоцтвамі, павінен быць прызначаны паменш генеральным вікарыем. Акрамя гэтага дэцызіяльны біскуп павінен даручыць ім перад іншым тое, што згодна права спасабой асаблівага мандату. Да? То есть біскуп-коад'ютар і біскуп дапаможа спецыяльнымі заданнямі павінен быць прызначаны генеральным вікарыем. Абавязкова. Да. Той, што такое генеральны вікарый, то есть той, які мае ўсю выканаўчую ўладу ў дыяцэзі, таксама як і дэцызіяльны біскуп, выканаўчую толькі. Не заканадаўчую, толькі выканаўчую. То есть лацінскі тэрмін альтер-эго, значит, другое я. Это касцёльны тэрмін? Так. Нічога сабе. Конечно. Альтер-эго. Так, то есть другі, і поэтому біскуп таксама коад'ютар або дапаможны, яны маюць эту ўладу, павінны мець, то есть біскуп, понятна, іх павінен прызначыць генеральным вікарыем, але павінна гэта зрабіць, да? Або прызначыць свайго дапаможнага біскупа генеральнымі вікарыямі, альбо па меншай меры біскупскімі вікарыямі, так, пазначаны толькі ў той уладзе, або ўладзе біскупа-коад'ютара, аб якіх гаворка вышэй. Да? То есть, калі ёсць біскуп звычайны дапаможны, ён павінен па меншай меры біскупскім вікарыям. Может быть генеральным, а по меньшей мере бискупским. А бискупский викарий? Какая разница? У чем разница поміж генеральным и бискупским викарием? Генеральный викарий той, який мае выканаўчую ўладу поўную ў дыяцэзе, да? То есть на тэрыторыю ўсёй дыяцэзі адносін да ўсіх справаў. Гэта генеральны викарий. Біскупскі викарий мае гэту ўладу адносін да нейкай канкрэтнай альбо рэгіёна, альбо групы людзей, альбо групы спраў гэтых далей. Напрыклад, наша мінска-магілёўская архідыяцэзія. У нас ёсць два дапаможных біскупа. Біскуп Юрый Касабуцкі з'яўляецца генеральным вікарыем дыяцэзі. Да? То есть ён мае ўсю выканаўчую ўладу, якую дае яму права на тэрыторыю ўсёй дыяцэзі. Да? То есть альтер-эго, як мы сказали, да? Арцыбіскупа. Які-небудзь просты ўзор выканаўчай улады? Ну, напрыклад, ён можа удзяліць дазвол на споведь святару. То есть, да, надзвычайна мітрапаліта ўсё робіць, ну, але Теоретично? Але теоретично, да. Ён з'яўляецца ардынарыем, згодна там з каноном 134-м, ён можа гэта зрабіць, да, або прызначыць там капелана якога-небудзь касцёльнага руху альбо групы. Альбо душпастарства якіх-небудзь спецыялістычнага, напрыклад. Можа прызначыць пробашча? Не, а вось пробашча не. Гэта не выканаўчая ўлада? Там мы калісьці скажам яшчэ. Ёсць абмежаванні, так? Ёсць абмежаванні там, дзе гаворыцца ў праве дэцызіяльны біскуп, то гэта можа быць толькі дэцызіяльны біскуп. Там напісана ардынарый, то можа быць і дэцызіяльны біскуп, і генеральны вікарый, і біскупскі вікарый. Вось адно з вельмі папулярных пытанняў вырашылася, чым ардынарый адрозніваецца проста ад дэцызіяльнага біскупа. Скажем так, тут ёсць справа такая, што пад назвай ардынарый можа быць нават і не біскуп увогуле. Так. Бо яшчэ быў стары кодекс 17-го года, і там от біскуп ардынарый, это біскуп, то, што мы сёння дэцызіяльным называем. Але ў сённяшнім праве трэба гэта разумець, што ардынарый – это той, хто мае выканаўчую ўладу. Поэтому то і дэцызіяльны біскуп, яго біскупы дапаможныя. Ці можам мы сказаць, што ў нашай дыяцэзіі два ардынарыі? Даже три. Але ж айцец Александр Яшэўскі, ён жа біскупскі вікарый, а не генеральны. Так, і так вось далей, у чым розніца біскупская вікарыя, пачаў казаць. Але ж ён толькі па вобласці. Так. Так вось ён на тэрыторыі Магілёўскай вобласці таксама з'яўляецца ардынарыем. У яго яшчэ та ўлада выканаўчая абмежаваная да тэрыторыі Магілёўскай вобласці. Значыць, у Магілёўскай вобласці 3 ардынары, а ў Мінскай 2. Так. О, так яно ёсць. Як яно класна прымяняць гэта на практыцы. Так яно ёсць, так, поэтому надо нейкую справу вырашыць, поэтому, ну, вось, у Магілёўскай вобласці 3 ардынарыя, можа звярнуцца да 3. Ардынарыяў у Мінскай 2. Вось, так яно ёсць. Вось, поэтому вось эта справа, чым яны... І вось это ўся выканаўчая ўлада. У гэтым сутнасць, да, то есть якую ўладу кіравання біскупы маюць у дыяцэзе дапаможа. Бо тое, што кажу, сакрамент, это адно справа. Улада пасвячэння, але што ёсць улада кіравання, об этом таксама
трэба памятаць. Я думаю, што мы ў наступных перадачах эту тэму яшчэ будзем працягваць, бо яна сапраўды яшчэ цікавая. Вось, а на сёння, я думаю, дзякую, хачу падзякаваць усім. Вось, і пажадаць добрага перажывання надыходзячых святаў, усіх святых, і па магчымасці атрымаць большую колькасць адпусткаў, ахвяраваць іх за асобы, якія сапраўды гэта патрабуюць. Дзякуй. Дзякуем. Паважаныя слухачы, спрабуйце атрымаць все 9 адпустаў. Хвала Хрысту. Амен. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.